Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай многія, нават самыя упартыя прыхільнікі нязменнасці ладу і законаў дзяржавы, зразумелі, трэба нешта мяняць. Трэба, бо трапежніцкія кіпцюры расейскага арла сціскаліся ўсё мацней, і без рухаў вырвацца з іх было немагчыма. Разумеў гэта і кароль, і толькі чакаў зручнага моманту. І момант такі надарыўся ў 1788 годзе, калі ўся ўвага Кацярыны II была занята новай вайной з Турэччынай. У Варшаве склікаецца вальны сойм, што пазней будзе названы вялікім, бо працягваўся цэлыя 4 гады. Гэты сойм ставіў сваёй мэтай распрацаваць вялікую праграму рэформаў у дзяржаве. Большасць удзельнікаў 4-гадовага сойму сталі дэпутатамі ўпершыню і былі актыўнымі прыхільнікамі рэформ. Сярод іх вылучаліся падканцлер Яўхім Хрыптовіч, берасцейскі стараста Казімір Нестар Сапега і пасол ад пінскага павета Мацей Бутрымовіч. І праца сойма закіпела. Нягледзячы на супраціў кансерватыўнай часткі паслоў, прымаюцца важныя пастановы. Павялічваецца колькасць паспалітага войска, ствараецца агульная для ўсёй Рэчы Паспалітай ваенная камісія, часткова раўняюцца правы мяшчан і шляхцічаў. Некаторым гарадам вяртаецца магдэбургскае права. Апроч таго, сойм разглядае магчымасць стварэння незалежнай праваслаўнай царквы ў дзяржаве. Калі мы зазірнем у матэрыялы сойму, то мы ўбачым, што на самым пачатку дэпутатам удалося зрабіць вельмі шмат. Сойм часткова ўраўнаваў правы шляхты і мешчанаў. Мешчанам дазволілі набываць зямлю і маёнткі, а шляхцічам займацца гандлем і рамяством. Войска Вялікага княства павінна было павялічыцца з 6 да 32 тысяч. Але ў той жа час не менш важная праца вядзецца таемна. Найбольш шчырыя прыхільнікі пераменаў ствараюць праект Канстытуцыі Рэчы Паспалітай. Трэцяга траўня 1791 года, скарыстаўшыся адсутнасцю часткі кансерватыўных паслоў, сойм абвяшчае прыняцце Канстытуцыі Рэчы Паспалітай. Яна становіцца першай у Еўропе і другой у свеце пасля Канстытуцыі Злучаных Штатаў Амерыкі. Канстытуцыя 3 мая – гэта польскі нацыянальны гонар. Тое, што яна была прынятая, ухвалена, гэта ўжо вялікае дасягненне нават еўрапейскага маштабу. Вельмі цяжка было гэта зрабіць. Каб прыняць канстытуцыю, прагрэсіўныя людзі, прыхільнікі рэформаў, выкарысталі хітрасць. Спецыяльна прызначылі паседжанне пасля велікодных святаў, каб паслы-кансерватары не паспелі з'ехацца яшчэ пасля святаў на гэта паседжанне, а свае людзі былі заранёў папярэджаныя. Так і выйшла. Галасоў хапіла, каб канстытуцыю прыняць. Новы закон складаўся з 11 артыкулаў і ўтрымліваў шмат зменаў, што наспявалі ўжо даўно. Рэч Паспаліта абвяшчалася спадчынай манархіяй, гэта значыць, выбарнасць караля адмянялася.
Касавалася і права ліберум вета, размяжоўвалася заканадаўчая, выканаўчая і судовая ўлады. Творны новы вышэйшы орган выканаўчай улады ў дзяржаве, варта законаў, што складалася з караля і шэрагу міністраў. Пануючай рэлігіяй абвяшчалася каталіцтва, але для ўсіх іншых веравызнанняў гарантаваліся ўсе ранейшыя вольнасці і свабоды. Правы мяшчан былі значна пашыраныя. Сялянам жа, як галоўнай працоўнай сіле краіны, абяцалася дзяржаўная апека. Вельмі важным быў падзел улады на тры галіны: заканадаўчая, выканаўчая і судовая. Это досягнение на те часы было неверогодное. Это новая была теория у те часы. Важно, что отменили либерум вето. Важно, что свободы распавсюдили, окромя шляхты, на духовенство и городжанов. Одним селянам ничего не досталось, окромя того, что по воле Конституции суд над ими, опека, передавалась администрации державы. Уже пан не мог своего пригонного селянина карать на горло, карать смертью. Конституция 3 травня 1791 года была великим кроком наперед для Речи Посполитой. Это было імкненне да цэнтралізацыі дзяржавы, спроба навесці парадак і ліквідаваць шляхецкую дэмагнацкую анархію. І большасць разумела неабходнасць гэтага. Зімою 1791-1792 годов на землях Великого князства Литовского усе павятовыя шляхецкія соймікі ухвалілі прыняцце Конституции 3 травня. Незадаволенымі засталіся некаторыя кансерватыўныя шляхцічы, а таксама магнаты, якім вельмі недаспадобы быў артыкул пра спадчыннасць трону. Але дзе Конституция выклікала найбольшую незадаволенасць, дык гэта ў Петербургу. Імкненне Речы Пасполитай вылечыць свае ўнутраныя хваробы было сведчаннем таго, што добраахвотна краіна не стане падпарадковацца расійскай волі. Трэба сказаць, што хіба каб яна рэальна вайшла ў дзеянне і хаця б дзясятак гадоў дзейнічала, наступствы былі б намнога лепшыя для краіны, як гэта апынулася рэальна. Аднак там, дзе нельга пераканаць, можна прымусіць сілай. Для інтэрвенцыі на нашыя землі было падрыхтаванае 60-тысячнае войска. Для Рэчы Пасполітай такое развіццё сітуацыі нічога добрага не абяцала.